Альберту Майнскому, Айцу у Христе и Найяснейшему князю. Прабачьте мою смелость у тым, что я пишу до вас. Смелым мяне зрабіла жаданне паслужыць вам і папярэдзіць вас аб вычварэнскіх звычаях тых, хто нібыта прадстаўляе вашу міласць. Христос загадаў нам прапаведаваць не індульгенцыі, але Евангелле. Перашлі гэта ў Рым. Хрысціяне мусяць быць навучаныя, што той, хто дае беднаму або пазычае таму, хто мае патрэбу, робіць справу лепшую за таго, хто набывае індульгенцыі. Калі папа можа спустошыць чысцец, чаму б яму не зрабіць гэта з любові, а не за грошы? Божа, хто гэта Мартин Лютер?